Прывітанне сябры, я Ваня з канала J-Smog і я распавяду вам пра цікавую імпрэзу на бліжэйшы час. Пачынаем. Пятніца 22 красавіка дыска-дэкадансавы гурт Акуты чакае цябе на сваім канцэрце ў клубе Ілі. Канцэрт гурту з праграмай найлепшыя песні ў межах праекта «Жывы тузін». Квіткі каштуюць ад 180 000 папярэдне, але трэба паспець, бо колькасць квіткоў абмежаваная. Хей-хей! Футбольны клуб Крумкачы становіцца ўсё больш і больш папулярным. І калі вы аматар футболу, але яшчэ не бачылі альбо ўжо бачылі гэтую каманду на полі, Крумкачы! Запрашаю вас наведаць матч паміж Крумкачамі і Славіяй. Прыходзьце і праверым разам. Стадыён на Маяковскага 127-3, пачатак 18 гадзіне. І не забудзьце на квіток. Дарэчы, а школьнікам на халяву. Кожны беларус ведае, хто атрымаў Нобеля па літаратуры ў 2015 годзе. Што ж, адзіны на постсавецкай прасторы спектакль пра чарнобыльскую трагедыю па матывах аповесці Святланы Алексіевіч адбудзецца ў тэатры беларускай драматургіі. Таксама ў спектаклі прагучаць беларускія народныя песні ў выкананні заслужанай артысткі Рэспублікі Беларусь Тацяны Мархель, якія яна запісвала ад сваёй маці Веры Кірылаўны ў вёсцы Шпакоўшчына Смалявіцкага раёна. 25 красавіка спектакль «Чарнобыльская малітва» Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі. 19 гадзіна. У панядзелак 25 красавіка можна схадзіць у візавы цэнтр Латвіі. Чаму б не? Аўтары выставы вядомыя латвійскія фатографы, майстры аэраграфіі і панарамнай здымкі. Экспазіцыя дазволіць камусьці пазнаёміцца з краінай, дзе яшчэ не быў, а камусьці адкрыць Латвію з іншага боку. Ну і на відзу, як што аформіцца можна, каб двойчы не хадзіць. Кожны наведвальнік музею ведае, што апошняя серада месяца бясплатны дзень у Нацыянальным мастацкім музеі Беларусі. Халява! Чаму бы не наведаць пастаянную выставу музея і не паглядзець на часовыя выставы са зніжкай? Што ж, 27 красавіка прыходзьце ў мастацкі музей, гуляйце, адпачывайце душой і натхняйцеся прыгажосцю палотнаў. Асабліва актуальна тым, хто ў Нацыянальным мастацкім музеі яшчэ ніколі не быў. Працягваем бясплатную галіну нашага выпуску. 28 красавіка у чацвер у TNT рок-клабе пройдзе канцэрт гурта Нака. У музыцы групы гарманічна спалучаюцца моцны драйв олдскульнага року з паэтычнасцю гарадскіх рамансаў. Пачатак о 19 гадзіне. Уваход вольны. Лайк з тых, хто ўжо адкрыў веласезон. 30 красавіка адбудзецца велапарад Viva Rover у Мінску. Раварысты і аматары ровараў. Запрашаем вас на велакарнавал. Апранай вясёлы касцюм, бяры добры настрой у кішэні і пракаціся па цэнтральным праспекце сталіцы разам з сябрамі. Праграма і рэгістрацыя на велапарад па спасылцы ў апісанні. Дзякуй за ўвагу, з вами быў J-Smog, подписывайтеся на мой канал і на канал Крокабай, спасылкі ў апісанні. Цісніце падабайкі і будзьце ў курсе падзей.